Боброва Ангеліна, учениця 6 класу гімназії города Кам'янця. Мурашка и жук. Кондрат Крапива. Раз летним днем через дорогу мурашка прутик волокла. Ды припинилася була, чекаючи сябровку на підмогу. І гэтым часом почувся нейкий гук, якби співав хто басом, а з гуком сів поблизу жук. Глядить мурашка полохливо, что за диво, таки блескучий яго мост, наставив вусы ті дороги, іде поважно вздовж дороги, погардливо навколо позирає, а день не то и лаком зяє, ті незамешний гость. Ну что, малеча, тяжко тягнуть такое на горбе, промовив жук, заваживши мурашку. А ми працюємо на себе. Ды чу, про гэта ўсюды трубяць. Павага, слава, честь. Хто не працуе, той не есть. Давай, давай, работа дурняў любіць. Хіба без працы можна жыць? Працуй, а мне на ліха праца. І без яе, як мае быць, магу я смачна есть і піць, па модзе апранацца. А слава, што мне слава? Цікава. Калі цікава, дык хадзем, я пакажу табе ахвотна, дзе я жыву і што я ем, якім я водарам дышу, як час праводжу бесклапотна, і на гарбе цяжар не нашу. Да мэты прасцяком паўзе мурашка за жуком. Жук важна крочыць перадом, за ім мурашка сціпла. Жук ганарліва: «Вось мой дом!» І тут мурашка ўвіпла. Тады ж не мелюць языком, а праўду кажуць людзі. Як папаўзеш ты з жуком, дык апынешся ў брудзе.